Еврорадио.ФМ. Вітаю всіх слухачів Єврорадіо. В студії для вас працює Дмитрий Лукашук і наш стрим со студії, як звичайно, можна і слухати, і глядіти праз аккаунти Єврорадіо в соціальних сетках Facebook, Одноклассники, ВКонтакте, на каналі YouTube. 6 кастрычніка у столичном клубе Бруге Анастасія Шпаковская адзначыць свой дзень народзінаў. І не просто адзначыць нейкай там пасядзелкай з сябрамі, а вялікім канцэртам гурта «Нака». Пра тое, што там будзе адбывацца і ўвогуле пра новую песню, якую адмыслова на гэтым канцэрце будзе прэзентаваць Анастасія, мы сёння і пагаворым з маёй госцяй у студыі, а гэта, вы правильно здагадаліся, Анастасія Шпаковская. Вітаю, Настя. Прывітанне. Анастасія, ну, па-першае, віншую з надыходзячым днём народзінаў. І якія адчуванні перад днём народзінаў? Ці вот канцэрт усё так закрывае? Слухайце, ну, па-першае, трэба сказаць, што гэта мой будзе юбілей, што мне ўжо будзе 40 год. Только хацеў сказаць 25? Вось, крыху больш. І, канешне, ну, уключаюцца нейкія ўспаміны пра жыццё, пачынаеш аналізаваць, як ты жывеш, дзе ты жывеш, куды ты рухаешся з гуртом, куды ты рухаешся сам па сабе, як чалавек, як персона. Шмат чаго, але ж я упэўнена, што мы здолем усё, што было такое не вельмі прыемнае, і спадзяюся, што ўсё ж такі наперадзе нас чакаюць прыемныя нейкія сюрпрызы. Ну, адзін з прыемных сюрпрызаў гэта будзе новая песня, якую Анастасія Шпаковская і гурт «Нака» прэзентуюць падчас гэтага канцэрта. Тым не менш, перш чым мы паставім гэтую песню, на жаль, пакуль кліпа на яе няма, і таму мы так вот уважліва будзем слухаць, а людзі будуць глядзець, як мы уважліва слухаем і слухаць этую песню. Тым не менш, песня насамрэч вельмі сур'ёзная, хоць мы тут такімі жартачкамі і жартуем, песня вельмі сур'ёзная, і я пачытаў, што гэта такая петыцыя. Петыцыя Анастасіі Шпаковскай і ўвогуле гурта «Нака» на падзеі апошнія, якія адбываюцца з нашай краінай, у нашай краіне, з намі, у гэтай краіне, у сусвеце. Анастасія, у мяне з гэтай нагоды пытанне. А наколькі... Вот мы любім, чуем такія там спартсмены па-за палітыкай, музыканты па-за палітыкай, мастакі не лезуць у палітыку. Наколькі ўсё ж такі творца у сваёй творчасці павінен мусіць ці не мусіць рэагаваць на нейкія актуальныя і надзённыя падзеі? Ну, на маю думку, ён, наколькі творца жывы, настолькі мусіць рэагаваць. Для мяне такая пазіцыя, што я не цікаўлюсь палітыкай, увогуле мяне гэта не цікавіць, но для мяне непрымальная, таму што я ўсё жыццё мела цвёрдую грамадзянскую пазіцыю наконт падзей, які адбываюцца ў нашай краіне ці побач у свеце. Калі маё сэрца адгукаецца на пэўныя падзеі, я не магу пра гэта маўчаць. І, дзякуй Богу, у мяне ёсць магчымасць неяк у песнях, у творчых нейкіх дзеяннях адлюстроўваць усё тое, што я адчуваю ўнутры. Песня гэта была напісана 10 паўгады таму, калі ўвогуле ў нас пачаліся незразумелыя для мяне рухі, і апошнім часам з'явілася такая шматлікая прапанова о петыцыях, падпішыце петыцыю. Я разумею, што я як творца, я не кажу супраць петыцыі, якія трэба падпісваць, але як творца, як музыка я вырашыла выкласці менавіта гэтую песню зараз, таму што гэта мая прынцыповая пазіцыя наконт таго, што адбываецца зараз у нас у краіне. А яшчэ... Наконт таго, што зараз адбываецца ў краіне, гэта вельмі шырокае. Шмат чаго адбываецца. Вон, я сустракаю ў Фейсбуку, што будзе грандіозная падзея ў Беларусі. H&M адкрыюць. Ну, не пра гэта ж песня. Я разумею. Зараз мы размаўляем пра інтэграцыю з Расіяй, і гэта ўжо было такі апошні штуршок,
які выкласці гэту песню менавіта зараз для мяне і падзвіг, каб менавіта зараз гэта песня з'явілася, таму што яна зараз дасканала адлюстроўвае маю пазіцыю, маю грамадзянскую пазіцыю, маю чалавечую пазіцыю. А наконт таго, што творцы мусяць быць па-за палітыкай і па-за сацыяльнымі падзеямі ў сваёй краіне, ёсць такі ўжо вядомый анекдот, в какой концлагерь нас везут. Не знаю, я политикой не интересуюсь. Здесь все сказано. Я вот часам задаваў там пэўным творцам, музыкантам такое пытанне, вот калі нейкая падзея, вот можете вы напісаць песню, прымеркаваную да нейкай падзеі, і хай то будзе там альбо там, я не ведаю, дзень горада там ці еўрапейскія гульні, ці то хай будзе нешта вот такое здарылася сур'ёзнае, што непакоіць грамадства. У дадзеным выпадку вот вы адмыслова там пачулі пра планы на інтэграцыю Беларусі і Расіі, сели і падумалі, дайце я вот напишу, выкажу сваё меркаванне ў песні. Зміцер, песня была напісана паўгады таму прыблізна. Песня была напісана пра увогуле русіфікацыю і нейкія імперскія рухі з таго боку. А зараз, калі ўжо гэтая тэма выйшла ў нейкі такім вострым сваім значэнні, но я вырашыла, што гэта песня мусіць быць менавіта зараз. А тое, што тычыцца нейкіх там спартыўных, як у нас у краіне, якіх большасць падзей, я магла б напісаць песню пад заказ, але гэта было бы камерцыйнае нейкае соглашэнне, і мы бы працавалі проста за грошы. Зараз я укладаю грошы ў песню і таксама укладаць буду грошы ў кліп, каб гэтая песня была ў нейкім відэо адлюстраванні. Гэта розныя рэчы, музыкі таксама хочуць зарабатываць грошы, і нічога няма страшнага ў тым, калі там нехта напіша гімн для чарговых спартыўных мерапрыемстваў у нашай краіне. Гэта не пазіцыя чалавеческая, не грамадзянская пазіцыя, гэта проста камерцыйная прапанова. Мы зараз гутарым пра песню, якая ніякай камерцыйнасці ў сабе не нясе, якая мае пад сабой толькі грамадзянскую пазіцыю. Я нават прачытаў, хтосьці ў каментарах сказаў, што гэта песня як аголены нерв. Вот калі вы чытаеце такія каменты, вот вы пагаджаецеся, вот это менавіта нерв у гэтай песні? Мне складана адказваць на гэта пытанне, таму што гэта песня, як бы так сказаць, яна не кажа пра то, як мне балюча. Яна нават, яна вельмі іранічная, што мне на дадзеным моменце кажется, здаецца, больш дасканалым, таму што калі мы будзем пець, як у грудзях баліць, што адбываецца, дзе радзіма, дзе Беларусь, што ж з ёю будзе, гэта вот неяк у лоб і, на мою думку, не цікава. Аголены нерв, мне здаецца, ва ўсіх адэкватных людзях, якія зараз жывуць у нашай краіне, ён у пэўным чынам будзе аголены, гэты нерв. Толькі што мы з ім робім, вось гэта, ўжо справа кожнага з нас. Давайте послухаем песню, новая песня Анастасіі Шпакоўскай «Няхай так». Калі ласка, на жаль, відэа нема, але уважліва паслухаем. Дажылі да вясны, няхай так, нашы хворыя сны, няхай так, нашы сцежкі знікаюць, і мары, і думкі, і словы змаўкай, няхай так, не злічыць нам ахвяру, няхай так, мы баімся пажару, няхай так, лепей нам прамаўчаць, а не юдолю волю на волю змяняць, няхай так. Няхай так, пазрывалі крыжы, няхай так, ля апошняй мяжы, няхай так, і мы проста ляжым, не змяняючы хуткасны звык,
падман, няхай так. Нам патрэбен туман, няхай так. Мы боимся турмы, мы боимся труны, да апошняй вясны, няхай так. Няхай так. Мы не сціснем далоню, няхай так. Не ўтрымаем пагоню, няхай так. Нашы сцежкі знікаюць, і мары, і думкі, і мова змаўкае, і мова змаўкае, і мова змаўкае. Пускай так. Няхай так, новая песня Анастасии Шпаковской. Сапраўды, вот аж такие мурашы по скуры. Вот что повинно, я не ведаю, там здарыцца, вот як настроить себе на написание вот песню, якая так вот мурашы по шкуры запускае, ці гэта немагчыма настроиться, но само повинно прыйсці. Ну, я секретов таких не ведаю, гэта атрымліваецца. Я думал, скажете, не выдаю. Не, я не ведаю. Адбываецца гэта само па сабе, і секреты, які там устаць з левай нагі, ці там 3 раза плюнуць праз плячо, ну, няма ніякіх такіх рэцэптаў. Ну, але як звычайна, вот, напрыклад, гэта песня, як нарадзілася, я ў тым сэнсе, што бывае там нейкая думка, яна ёсць, і ты ходзіш з ёй, яна ў табе спее, ты неяк спрабуеш сфармуляваць, там, дзень, 2, 3, потым сеў і напісаў. Ці вот так прачнуўся, нешта там падчас сну табе стукнула, прыйшло ў галаву, прачнуўся, сеў, напісаў, як Кулінковіч светлай памяці расказваў мне, як ён напісаў сваю эту маленькую песенку. Вот так вот. Раптам ні з таго ні сёў, буквально за 5 хвілінаў сеў і напісаў. Слухайце, ну бывае і што і раптам і за 5 хвілін пішуцца песні, а з гэтай песні так не было. Я была вельмі ўражана падзеямі вакол курапатаў, калі зносілі крыжы, і там ёсць у тэксце «пазрывалі крыжы». Потым я была вельмі уражана, калі там з гэтым хуткасным рэжымам, там у нас быў такі замес, таксама там ёсць цытата з гэтых. То есть я просто назірала за асяроддзем, і ўсё, і яно склалася ў такі трэк. Да. Самае это цікавае, вот узгадаў з хуткасным рэжымам, да, памянялі хуткасны на скарасны, але рэжым-то астаўся. Ну, зато нашы сябры з Расіі цяпер дакладна разумеюць, які рэжым. А то маглі падумаць нешта не тое. Дзякуй вялікі. Мы вернем... Так, яшчэ мы не вернемся. Я к тому, что хочу яшчэ раз нагадаць, что мы зараз гаворым з Анастасіяй Шпаковскай не толькі пра яе новую песню «Няхай так», якую вы зараз разам з намі паслухалі, але і пра тое, што гэтую песню. А таксама, я так разумею, што лепшыя песні, якія былі напісаныя за 15 гадоў існавання і працы творчай гурту «Нака», вы ўсе прадэманструеце, пакажаце, праспяваеце на канцэрце, які пройдзе ў сталічным клубе «Бруге» 6 кастрычніка. Больш падрабязна пра гэты канцэрт мы пагаворым з Анастасіяй Шпаковскай пасля кароткага выпуску новостей. Анастасія Шпаковская, Зміцер Лукашук. Хутка вернемся. Еўрарадыё. Мы першае рок-радыё Беларусі. Самыя свежыя навіны і аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці і ў інтэрнэт-прасторы. 24 гадзіны на суткі нас можна знайсці на старонцы еўрарадыё.фм. Лаві нас на спадарожніку Астра 4А, 4,8 градусаў на ўсход. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца.
Єврорадіо. Новини – наша справа. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. Сёлета рэкордна рана распачаўся ацяпляльны сезон у нашай краіне. У дзіцячых садках, медычных і сацыяльных установах, а таксама ў музеях, архівах і бібліятэках ад сёння пачалі ўключаць і ацяпленне, а ад заўтра пачнуць уключаць у жылых дамах, інтэрнатах, навучальных установах, гатэлях, басейнах і тэатрах. Летась цяпло давалі ад 28 верасня і ад 1 кастрычніка ў жылы фонд, а таксама ад 30 верасня пачыналі ацяпляць у 2013 годзе. У астатнія ж гады, пачынаючы ажно з 2000-га, ацяпленне ўключалі толькі ў кастрычніку, а ў 2001 годзе іншы рэкорд. Ацяпленне ўключылі ажно 20 кастрычніка, бо было доўгае і цёплае бабінае лета. Судовы працэс над былым палітвязнем Змітром Паліенкам пачнецца 25 верасня ў закрытым рэжыме. Пра гэта стала вядома 20 верасня з ліста Паліенкі. Яго затрымалі 20 сакавіка за тое, што Паліенка распаліў газавы балончык у твар мужчыны, які нібыта зрабіў яму заўвагу на паленне на лесічнай пляцоўцы. Сам жа Паліенка сцвярджае, што скарыстаўся балончыкам у мэтах самаабароны і толькі пасля таго, як мужчына на яго напаў. Кніга «Час секонд-хенд» беларускай пісьменніцы Святланы Алексеевіч заняла 3-е месца ў топ-100 першых і лепшых твораў 21 стагоддзя, складзеных у 2015 годзе. Нагадаю, Святлана Алексеевіч уганараваная Нобелеўскай прэміяй у галіне літаратуры, а на 2-е месца «Гардіан» паставіў раман «Галаат» амерыканскай пісьменніцы Мэрылін Робінсон. Святлана Адзінец, служба інфармацыі. Еврорадио.фм. Вяртаемся ў студыю Еўрарадыё. Для вас працуе Зміцер Лукашук і разам з Анастасіяй Шпаковскай лідаркай. Я так, вот вы як ставіце? Ўсё ж такі лідарам гурта ці лідаркай? Не прынцыпова. Лідарам гурта «Нака» мы гаворым пра яе творчасць, пра яе новую песню і пра канцэрт, які пройдзе 6 кастрычніка ў сталічным клубе «Бруге». Я на заканчэнні нашай першай часткі размовы згадаў, што сёлета гурт «Нака» азначае 15-гадовы юбілей. 15 гадоў. Такой ладны кавалак жыцця. А вот ці не час нейк, можа быць, такія прамежкавыя вынікі падвесці, што мы зрабілі, ці вот атрымалася, што планавалі, вот як, ці вы неяк так асэнсоўваеце, не асэнсоўваеце, ці можа рана, не рана падводзіць нейкія прамежкавыя, нагадаю яшчэ раз, вынікі? Ну, я ўвесь час, насамрэч, нейкія вынікі для сабе так аналізую і падвожу. Ну, што зроблена? 6 альбомаў, звыш 2 десяткаў кліпаў, шмат матэрыяла, які не быў яшчэ выдадзены. І па эмацыйным сваім нейкім такім стане я разумею, што гурт і я, мы гатовыя для таго, каб працаваць над новым альбомам. Чым мы і збіраемся пасля Новага года ўжо ў 20-м у пачатку заняцца, і, спадзяюся, у нас атрымаецца. Шмат чаго на этапе выкладання альбому залежыць ад нашых прыхільнікаў, як яны нас падтрымаюць. Таму я, канешне, хацела, каб гурт збіраў там стадыёны і быў паспяхова ва ўсіх баках, што тычыцца і нашай краіны, і іншых краін, але я разумею, што не можа быць такая творчасць, не можа такая, як бы гэта лепш сказаць, такая і грамадзянская пазіцыя, грамадская пазіцыя, і чалавечая пазіцыя не можа быць масава папулярна. У гэтым, ну, у маім выпадку я гэта разумею, і нейкія рэчы ўжо не так, як там 10 год таму я раблю, асэнсоўваючы, што я раблю, разумеючы, што я раблю і куды я рухаюсь. Я разумею, што гурт патрэбен тым людзям, якія ёсць побач, і гэтых людзей шмат, і
і разумею, што я не магу не пісаць песні і не думаць у гэты бок. І спадзяюся, што будуць сілы, будзе дапамога, каб нам рухацца далей, не гледзячы на адсутнасць такой масавай папулярнасці. Ну да, вот вы сказали про хотелось б збіраць стадыёны, я хотел перабіць словамі, там, для гэтага трэба пачаць спяваць хіп-хоп, і прычым па-руску. Але я так разумею, Слухайце, ну нават не ў гэтым весь сакрэт. Прынцыповая пазіцыя была з самага пачатку, што я пішу песні, і гэта мае думкі, гэта мая пазіцыя. І калі я зараз пачну там пісаць тое, што мне неяк не маё, не мае думкі, не маё сэрца, то я перакрэсліваю ўсё тое, што было зроблена за 15 год. І мне не хочацца, таму што, яшчэ раз падкрэсліваю, што гэта не камерцыйны праект. Калі спачатку мы спадзяваліся, што можа нешта атрымаецца такое камерцыйнае, зразумела ўжо, што багатым і знаменітым у шырокім сэнсе ніхто з гэтага не стане. І я ўжо перажыла это і нармальна сябе адчуваю. Для мяне важна адчуваць, што ёсць людзі побач, і сёння мне б хацелася запрасіць усіх, хто мае нейкае дачыненне, станоўчае дачыненне да гурта «Анака» 6 кастрычніка, прыйсці падтрымаць гурт, таму што у любого творцы ёсць патрэбнасць у нейкім бэкграўндзе, нейкая аддача, каб адчуваць, што гэта ўсё ж такі для людзей, таму што можна сядзець дома і пісаць песні і запрашаць 3-4 сябраў сябе на кухню і спяваць, калі мы так ужо кажам. Але ж трэба, каб мы сабраліся, проста падтрымаць адзін аднаго і зразумець, што гэта трэба людзям. Толькі вось гэта і можа неяк падштурхоўваць, рухацца далей. А грамадзянская пазіцыя вот у жыцці, можа быць, яна не то, што ў нашай краіне асаблівая, яна можа быць ва ўсім свеце так, а ў нашай краіне асабліва. Наколькі яна дапамагае ці перашкаджае жыць? Слухайце, таксама шмат пра гэта я думаю. Увогуле, калі так уявіць сабе, што у тебя менш сэрца, менш галавы, менш думак наконт таго, што адбываецца вакол, што адбываецца ўнутры. Я думаю, што было б прасцей. Але ці было б гэта па-сапраўднаму? Вось у чым пытанне. Калі думак няма, то падаецца, што яно так і па-сапраўднаму. Я маю на ўвазе па-сапраўднаму адэкватна таго, што адбываецца вакол. Чалавек жа ўсё роўна ж чалавек, даже нават ты, які нешта не разумее, ён проста жыве ў сваім малюсенькім нейкім свеце і думае, што так і трэба, але ж насамрэч ўсё інакш выглядае, калі неяк маштабіравана глядзець на тыя ж падзеі ў краіне, на тыя ж падзеі у кожнага з нас персанальныя, на тыя ж падзеі проста ў сям'і, у хаце, у доме, ў сваім. Да ўсяго можна ставіцца по-рознаму, але калі ёсць ужо такая дадзенасць, калі ёсць такая галава на гэтых плечах, што мы будзем рабіць выгляд, што мы нічога не разумеем, навошта? І так тут шмат хто чаго робіць так. Я зараз задам вам такое правакацыйнае пытанне. Слухае нас хто-небудзь і ведаючы вас, ці залезшы тут жа в Вікіпедыю з тэлефона, пачытае пра Анастасію Шпаковскую, актор рускага тэатра імя Горкага, і яна тут выступае ў сваёй песні і супраць інтэграцыі, русіфікацыі, гэтак далей, і скажа, як жа ж так? Працуе ў рускім тэатры, блізкая чалавек да рускай культуры, у спектаклях грае па-руску, і тут раптам такі дысананс супраць русіфікацыі, супраць аб'яднання з рускай вялікай культурай. Як так? Па-першае, я працую ў тэатры імя Максіма Горкага. Нідзе ў назве тэатра не прапісана, што ён рускі. Па-другое, я ў сваім жыцці, у сваім асяроддзі размаўляю па-расейску.
мои дети размаўляюць па-расейску. Не з-за таго, што мы не хацім і не можам размаўляць па-беларуску. Мяне так выгатавалі мае бацькі. Я спачатку ў сям'і, потым крыху ў Савецкім Саюзе, потым у Беларусі, якая была. Мы ўсе размаўлялі па-расейску. І калі я рабіла свой выбар, пасля акадэміі мастацтва, у якім тэатры мне працаваць. Я вельмі любіла менавіта горкаўскі тэатр і хацела ў ім працаваць. Не гледзячы, тады і думак ні ў кого не было, што праз 20 гадоў Расія і Украіна будуць абменьвацца пленнымі, і ў якіх абставінах мы апынемся. Тады ніхто пра гэта і, вар'яцкі сон. І зараз, калі я 20 год прапрацавала ў гэтым тэатры, яшчэ я хочу сказаць, што я не супраць расійскай культуры. Хто сказаў, што я супраць? Я супраць таго, каб беларусы перасталі быць беларусамі, а сталі расейцамі. Я супраць гэтага. Я супраць імперскага духу, які зараз адбываецца падчас Пуціна. Я супраць гэтага. У Расіі жывуць шмат маіх сяброў, адэкватных, таленавітых людзей. Я не супраць Расіі і людзей. Я супраць той палітыкі, якая адбываецца ў нашай краіне наконт нашых братоў васточных, калі яны яшчэ такімі могуць з'яўляцца. Не было ніякіх 20 год таму, калі я прыйшла ў тэатр, нават думак пра тое, што можа быць вайна з Украінай. Про тое, што там 15 000 чалавек уб'юць расійскія салдаты, пра тое ніхто не мог здагадацца. І зараз, працуючы ў сваім тэатры, я працую ў тэатры. Я ні ў якім выпадку не прапагандзірую палітычныя імперскія амбіцыі нічые. І калі мы будзем казаць пра расійскую класіку, адзін з маіх улюбёных пісьменнікаў, Дастаевскі, ён ужо беларус, у нас таксама высветлілася, але ж ўсё ж такі гэта лічыцца расійскі класік. Таксама з музыкаў, з кампазітараў у мяне шмат расійскіх улюбёных кампазітараў. Мы не будзем зараз сидзець і пералічаць. Давайце нейкія разумныя межы праводзіць паміж таго, супраць чаго мы, і што нас не задавальняе. Я не хочу, каб Беларусь была Расіяй. Я хочу, каб Беларусь была Беларусью. Але гэта ні ў якім выпадку не азначае, што я забараніць усё расійскае, зачыніць расійскія тэатры, усё толькі па-беларуску. У мяне няма такой пазіцыі ўнутры. Выдатная. Нормальны адказ? Да, выдатны адказ. Вы нават так эмоцыйна... Правакацыйны вопрос, я адразу подключилася. Эмоцыйна, што я так нават насцярожыўся. Зараз там за грудкі... Не, гэта не дойдзе. Это ж выдатная акторка. Што ж тут скажаш? Настасія, вы сказалі пра тое, што будете на пачатку 2020 года, мяркуеце, што пачнеце записываць альбом. Мы прагучалі такія словы, што калі нашы прыхільнікі нас падтрымаюць. Я да чаго? Я ведаю, што, да прыкладу, што зараз крама праз краундфандинг збірае грошы на запіс новага альбому. Вы зараз мелі на ўвазе менавіта краундфандинг ці нешта іншае? Так, мы без краундфандингу ніяк не здолем гэта зрабіць. Так, гэта будзе краундфандинг. Ужо прыкінулі, колькі песен, колькі будзе гэта каштаваць? Не, я зараз лічбы не гатовая ніякія гучыць. Гэта ўсё пакуль у мяне ў галаве. І, у любым выпадку гэта будзе тая сума, якую гурт сам па сабе не здоліць укласці ў альбом. Як мы працавалі з гульнёй «Праўду», з апошнім альбомам «Нака», які мы таксама выдавалі за грошы нашых прыхільнікаў, мы спадзяемся, што нас падтрымаюць, і я лічу, што гэта нармалёва ў тых абставінах, калі людзі пампуюць бясплатна, бескаштоўна песні. Я лічу, што гэта таксама нейкая частка тых людзей, якія паважаюць гурт, яна і будзе таксама нейкай энергіяй для таго, каб гэты альбом выдасць. Дарэчы, а як вы плануеце раней запісаць альбом, азначала, што ты там выдаш гэты альбом, спачатку на касетах, потым на CD, зараз там на флешках, а апошнім часам я бачу, што гурты запісваюць альбом
і там альбо цалкам, альбо там па песнямі просто выкладаюць у інтэрнэт. Вот вы як будете рабіць? Ну, я думаю, што мы зробім, як і заўжды, з касет мы не пачнем, але ж на дысках нейкая абмежаваная будзе колькасць для прыхільнікаў, якім патрэбна нейкі такі матэрыяльны артэфакт трымаць у руках. Ну, будзе абмежаваны, там, не ведаю, там 300-500 дыскаў выдадзім. І ўсё. Взяў у рукі, маеш рэч, да? Ну і прэзентаваць там. Я прэзентую цябе мой новы альбом, паслухай яго, спампуй там з такога-то сайта, да? Да, заплаціш там, колькі там трэба за Не, это. ну, яно ж усё бескаштоўна, таму Ну, ёсць ж пэўныя платформы, дзе, каб спампаваць, трэба заплаціць нешта. Ну, менавіта так, не ведаю. Пра альбом яшчэ, вот мне просто цікава. Вы сказалі, што ёсць шмат дастаткова матэрыяла, які ўжо зроблены, але і не запісаны. Новы альбом, гаворка пра менавіта гэтае, ці ўсё ж такі будзе пісацца нешта новае? Вот ёсць думкі, ёсць нешта там свежае, і хочацца вот менавіта свежае выдаць. Ну, ёсць тое, што хочацца выдаць не свежае, але ж тое, што ніхто не чуў. І, безумоўна, трэба будзе, і ёсць новыя песні, і будуць яшчэ новыя песні, якія ўвогуле складаюцца зараз, падчас нашай амаль што беседы, у галаве нешта ўжо варушыцца. Таму ёсць там 3-4 песні, якія былі, нават тая песня, якая была вось з Алесем Лютычам і з Іліным Сашай выдадзены. То есть ёсць кропачкі, якія ўжо былі заяўлены, і яны ўжо нейкім чынам працуюць на гэты новы альбом. І няхай так, гэта песня, яшчэ нешта. Ну, збярэм лепшае. Не лепшае не будзем друкаваць. Мне вот за што падабаюцца такія вот мае эфіры, калі, да прыкладу, там Алена Анісім, там ці Валерый Варанецкі, падчас эфіра там кажуць, там раптам там «Всё, добра, пасля вашых слоў я вырашыў, там, і я іду там балатавацца ў дэпутаты, я там іду балатавацца ў прэзідэнты». Анастасія толькі што сказала, падчас нашай размовы з'явіліся нейкія думкі на новыя песні. Адчуваеш сябе нейкім там летні саўтарам будучага прэзідэнцтва ці новай песні? Ну... Так часто здараецца, калі вот так вот размаўляеш, і оно там табе раз, там цюк нейкі у падкорцы адкладаецца. Што тычыцца маіх песень, напісання іх, я разумею, што у мяне ўжо ў галаве так такая ідзе праца, што я ўвесь час толькі назіраю над тым, як я у такіх абставінах сабе паводжу, у іншых абставінах, што адбываецца з людзьмі. То есть гэта назіранне, як і ў акторскай прафесіі, яно і складае потым гэтыя песні, якія пішуцца. Таму што я ўвесь час так ці ўнутр, ці знаружы, дзесьці назіраю. Назіральнік Анастасія Шпаковская, як чалавек-будзільнік Анатолій Лябедзька. Анастасія, на заканчэнне. Мы ўжо не адзін раз сказалі і заклікаем яшчэ раз 6 кастрычніка о 19 гадзіне клуб «Брюгге». Што апроч вот новай песні «Няхай так», якая прагучала, яшчэ якія цікавосткі будуць? Коротка. Так не ўсе, але каб зацікавіць, заінтрыгаваць. Ну, я заўсёды кажу, што кожны канцэрт як апошні. Не дзеля таго, каб там развітальны зрабіць канцэрт, а тое, што мы шмат намаганняў прылагаем, каб гэта адбылося падзея. Няма двух аднолькавых канцэртаў у нашай творчасці, у нашым жыцці, я маю на ўвазе гурт «Нака». І ў гэты канцэрт там будзе элементы перформансу, там будзе і задзейнічана відэа з кліпа на песню «Няхай так». Там будзе тое, што не трэба прапускаць у беларускім музычным жыцці, асабліва для свядомых, адэкватных беларускіх людзей. Хочаце падумаць, хочаце добра правесці час з інтэлігентнымі, разумнымі людзьмі, а не проста паслэміцца. Калі ласка, на канцэрт гурта «Нака». Не, паслэміцца можам. Можна, але разумна. з думкамі. Анастасія Шпаковская, Зміцер Лукашук, 6 кастрычніка. Убачымся ўсе на канцэрты гурта «Нака».
Еўрарадыё. Мы першае рок-радыё Беларусі. Самыя свежыя навіны і аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці і ў інтэрнэт-прасторы. 24 гадзіны на суткі нас можна знайсці на старонцы еўрарадыё.фм. Лаві нас на спадарожніку Астра 4А, 4,8 градусаў на ўсход. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца.